Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Пытанне да кожнага». Мір вам, паважаныя слухачы. Разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Пытанне сённяшняй размовы, ці магчыма пераадолець спакушэнне. Мы, людзі, слабыя па сваёй прыродзе. Д'ябал падбірае ключыкі да нашага розуму і сэрца. Ён хітра выкарыстоўвае наша жаданне. Супернік Бога з чалавека вяроўкі ўе, пакідае з пачуццём віны, з грахоўным досведам. Што можа нам дапамагчы пераадольваць спакушэнне? Сёння мы звернем увагу на некалькі важных момантаў. Заставайцеся з намі. Падчас свайго штодзённага чытання Бібліі я звярнуў увагу на адну гісторыю. Яна вядомая нам як спакушэнне Ісуса Хрыста ў пустыні. Давайце прыгадаем змест. Евангелие паводле Лукі, 4 раздзел, з 1 па 13 вершы. Ісус, поўны Духа Святога, вярнуўся ад Ярдана і паведзены быў духам у пустыню. Там 40 дзён ён быў спакушаны д'яблам і нічога не еў у гэтыя дні. А як прайшлі яны, напаследак захацеў есці. І сказаў яму д'ябал: «Калі ты сын Божы, дык загадай гэтаму каменю зрабіцца хлебам». Ісус сказаў яму ў адказ: «Напісана, што не хлебам адным будзе жыць чалавек, а ўсякім словам Божым». І, узвёўшы яго на высокую гару, д'ябал паказаў яму ўсе царствы сусвету ў імгненне часу. І сказаў яму д'ябал: «Табе дам уладу над усімі гэтымі царствамі і славу іх, бо яна аддадзена мне, і я каму хачу, даю яе. І вось, калі ты паклонішся мне, дык усё будзе тваё». Ісус сказаў яму ў адказ: «Адыдзі ад мяне, сатана. Напісана: Господу Богу пакланяйся і яму аднаму служы». І павёў яго ў Іерусалім і паставіў яго на крыле храма і сказаў яму: «Калі ты сын Божы, кінься адгэтуль уніз, бо напісана: анёлам сваім накажа пра цябе захаваць цябе, і на руках панясуць цябе, каб не спатыкнуўся ты аб камень нагою тваёю». Ісус сказаў яму ў адказ: «Сказана: не спакушай Господа Бога твайго». І, закончыўшы ўсё спакушэнне, д'ябал адышоў ад яго да часу. Спакусы ў жыцці Ісуса Хрыста былі рэальнасцю, і нам не ўцячы ад іх. Часам праціўнік Бога прыходзіць адкрыта, іншы раз праз вучня, напрыклад, Пятра, сям'ю, часам праз кніжнікаў і фарысеяў, а таксама цяжкія жыццёвыя акалічнасці. Ісус жыў у чалавечым целе, а таму добра ведаў, што такое стомленасць, голад, смага, знешнія і ўнутраныя пакуты. Але ці спыніла плоть Божую волю і Божыя намеры? Не, таму што Божае заўсёды мацней чалавечага. Можна баяцца ці не баяцца спакушэнняў, яны прыйдуць. Нам кожны дзень неабходна вылучаць час на барацьбу з імі. Выбару няма. У нас усяго некалькі варыянтаў: здаць іспыт ці праваліць яго, выйсці пераможцам ці прайграць. Гэта разумеў апостал Якаў, а таму рыхтаваў вернікаў. Ён вучыў: цяжкасці робяць нас мацнейшымі. Паслухайце, з вялікай радасцю прымайце, браты мае, калі ўпадаеце ў розныя выпрабаванні, ведаючы, што выпрабаванне вашай веры робіцца цярплівасцю, а цярплівасць павінна мець дасканалае дзеянне, каб вы былі дасканалыя ва ўсёй паўнаце, без ніякай пахібы. Калі ж каму-небудзь з вас не хапае мудрасці, хай просіць у Бога, які дае ўсім проста і без дакораў, і дасца яму. Якаў скончыў тым, з чаго пачынаў Хрыстос. Наш Господ маліўся і пасціўся. Нягледзячы на напружаны графік, у настаўніка заўсёды быў час на адносіны з нябесным айцом. Там, дзе вучні спалі, Хрыстос маліўся. Але калі гэта правільна рабіць? Пасля спакушэння, можа, падчас яго? Д'ябал будзе рабіць усё для таго, каб мы не памяталі пра малітву. Больш таго, у момант спакушэнняў мы быццам ператвараемся ў няверуючых людзей.
Ціскі сціскаюцца, градус цяжкасцяў ці грахоўных жаданняў паднімаецца настолькі, што нам не да аналізу і цвярозых разважанняў. З вялікай радасцю можна сустракаць спакушэнні, калі да іх рыхтавацца. Якаў кажа, Бог дапаможа. Вось толькі гэту дапамогу трэба шукаць загадзя. Каб зразумець, наколькі гэта важна, нам трэба ўбачыць тактыку лукавага. Такім чынам, з чым сутыкнуўся Ісус у пустыні? Са штодзённымі патрэбамі, з зямнымі прапановамі, з новымі пачуццямі. Ці быў ён гатовы да спакусаў? Вядома. Давайце паглядзім, што ён пачуў ад суперніка Бога і разбуральніка душы, а таксама як рэагаваў. Першае. Д'ябал пазбаўляе нас варыянтаў. Ісус галодны. Калі чалавек галодны, яму складана думаць пра штосьці іншае. Калі мы чагосьці моцна жадаем, усё астатняе застаецца ў баку. Супернік Бога умела выкарыстоўвае наш страўнік, нашы вочы, нашы вушы. Мы знаходзімся нібыта ў тунэлі і бачым адзіны малюначак, які нам паказваюць. Калі ты сын Божы, дык загадай гэтаму камяню зрабіцца хлебам. Прапанова без дадатковых варыянтаў. Д'ябал спрабуе максімальна расфарбаваць адну ідэю і паказаць яе безальтэрнатыўнай. Цяжка вырашаць тады, калі больш няма іншых варыянтаў. Дык вось, у Бога заўсёды ёсць іншыя магчымасці. Напісана, што не хлебам адным будзе жыць чалавек, а ўсякім словам Божым. Яны не заўсёды месцяцца ў разуменні чалавека, таму што гутарка ідзе на духоўным узроўні. Сатана навязвае нам чалавечыя думкі. Христос накіроўвае наш позірк да выканання волі Божай. Нам трэба адчуць густ нябеснага хлеба, Слова Божага. Другое. Д'ябал прапаноўвае нам зямное. Навакольны свет паўтарае: будзь наперадзе, цягні лепшы кавалак, тваё прозвішча павіннае стаяць у загалоўках, ты ўсё можаш і павінен дасягаць жаданага любым коштам. Гэта спрацавала ў эдэмскім садзе. Прапанова ведаць усё на свеце была прынятая. Ці ўзбагаціліся першыя людзі? Не, толькі страцілі. Які кошт? Непаслушэнства. А ў пустыні што адбываецца? Ці змяніўся супраціўнік Бога? Ён спрабуе ашукаць Хрыста. Ён паказаў яму ўсе царствы сусветы ў імгненне часу і сказаў яму, д'ябал: «Табе дам уладу над усімі гэтымі царствамі і славу іх, бо яна дадзена мне, і я каму хачу, даю яе. І вось, калі ты паклонішся мне, дык усё будзе тваё». Як можа даць усё той, хто гэтага сам не мае? Але самае жудаснае – кошт, пакланення. Сатана прапануе Хрысту прамяняць Бога на зямное. Што адказвае Господ? Мне не трэба ўсё. Мне патрэбны адзіны – Бог. Господу Богу пакланяйся і яму аднаму служы. Бо калі Бог у баку, душа ў нястачы. Трэцяе. Д'ябал тлумачыць Пісанне. Д'ябал спрабуе змяшаць ісціну з хлуснёй, прыўнесці ў Пісанне іншы, чужы Духу Святому сэнс. Паглядзіце, што ён прапануе Хрысту. Порцыю адрэналіну. Скокні з крыла храму. Ён спрабуе пераканаць, што ніякай рызыкі. Ты ў бяспецы. Анёлы, калі што, падхопяць. Сатана багаслоў. Насамрэч прапановы нячысціка бессэнсоўныя, але яны адводзяць ад галоўнага. Можна шмат часу казаць пра пытанні другарадныя, малазначныя, тыя, якія нічога не змяняюць. Можна бачыць у тэкстах тое, што не бачыў першы аўтар, і знаходзіць тое, што не мае анічога агульнага з хрысціянствам. Займі спрэчкамі і даследаваннямі чалавека, і ты прывядзеш яго жыццё да пустэчы. Христос ставіць кропку: «Не спакушай Господа». І я не буду выпрабоўваць Бога глупствам. Я лепш скончу гутарку. І закончыўшы ўсё спакушэнне, д'ябал адышоў ад яго да часу. Вось так. Ісус перамог. Між тым, любая параза не нагода апускаць рукі. Любая перамога не нагода паслабляцца. Праціўнік Бога недалёка. У спакушэнні ён жадае пакінуць нас без выбару. Яго прапановы мірскія, і ён выкарыстоўвае Пісанне. Сябры, Господ побач. Пытанне ад кожнага: што рабіць? Давайте прачытаем 1 Пятра, 5 раздзел, з 8 па 10 вершы. Цверазейце,
Чувайце, бо супраціўнік ваш д'ябал ходзіць як рыклівы леў, шукаючы каго праглынуць. Стойце супроць яго цвёрдую верою, ведаючы, што такія самыя цярпенні выпадаюць і братам вашым у свеце. А Бог усялякай мілаты, паклікаўшы нас у вечную славу сваю у Хрысце Ісусе, сам, пасля нядоўгага цярпення вашага, няхай удасканаліць вас, няхай угрунтуе, няхай умацуе, няхай зробіць непахіснымі. Хорошо мне с тобою быть, тебе верить, тебя любить. Хорошо в тихий час ночной, Иисус, пребывать с тобой. Хорошо мне с тобой везде, даже в горе, в любой беде. Даже если темно вокруг, ты мой самый надежный друг. Хорошо мне с тобой везде, даже в горе, в любой беде. Даже если темно вокруг, ты мой самый надежный друг. Разве можно с тобой скучать? Я часами могу молчать, сознавая, что рядом ты охраняешь мои мечты. Хорошо мне с тобой везде, даже в горе, в любой беде. Даже если темно вокруг, ты мой самый надежный друг. Хорошо мне с тобой везде, даже в горе, в любой беде. Даже если темно вокруг, ты мой самый надежный друг. Хорошо мне с тобой дружить, все заботы тебе сложить. Хорошо все вручить тебе, все, что будет в моей судьбе. Хорошо мне с тобой везде, даже в горе, в любой беде. Даже если темно вокруг, ты мой самый надежный друг. Хорошо мне с тобой везде, даже в горе, в любой беде. Даже если темно вокруг, ты мой самый надежный друг. Ты мой самый надежный друг, самый надежный друг. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сяргей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог.